Самая сапраўдная дзядуля Мароз і Снягурка разом з валанцёрамі віншуюць усіх з надыходзячым Новым годам і расказваюць аб акцыі «Цуды на каляды». І многія адразу ідуць у магазин і купляюць падарункі для дзетак, якія асабліва маюць патрэбу ў клопаце і падтрымцы, а затым пакідаюць у гэтым чароўным кашы. Купіць можна што угодно, пачынаючы з канцтавараў, завяршаючы сродкамі асабістай гігіены. Мы насобираем достаточное количество таких материалов. Мы поедем в детские дома, дома детского типа, дома малютки, всевозможные различные дома, чтобы помочь ребятам хоть как-то улучшить их жизнь, чтобы они почувствовали новогоднее настроение, чтобы они понимали, что о них знают, их ценят, их любят и их никогда не оставят одних. Некалькі такіх акцый пройдзе і ў наступаючым 2020 годзе, таму кожны жадаючы яшчэ мае магчымасць паўдзельнічаць у ёй і нешта пакінуць у гэтым навагоднім кашы. Няхай для нас і зусім простае, але для кагосьці самае доўгачаканае.